Будучых юнгаў сустракае сапраўдны марскі цар. Не жарт лі, ён згубіў сваю дружыну, і зараз патрэбна папоўніць яе шэрагі. Ці справіцца з гэтым выпрабаваннем хлопчыкі і дзяўчынкі? Адказ адназначны. Так. Мы принимаем в юнги молодых воспитанников, которые прошли полгода обучения. Сегодня два экипажа, по шесть человек в экипаже. Они покажут все, чему их научили за это время преподаватели. Азы марской справы, палявыя выхады і зорныя паходы. Будні юных маракоў насычаныя. Зараз час паказаць, наколькі паспяхова яны асвоілі азы. Я в Центре юных моряков примерно год и 6 месяцев. Мы повторяли флажный семафор, морские узлы, термины. Нравится мне ходить сюда, потому что мы узнаем много всего нового, интересного. Разам з хлопчыкамі азы марской справы вывучаюць і дзяўчаты. В походах тоже можно узнать много чего интересного. Можно узнать, как правильно разжечь костер, ну и также повеселиться с друзьями. Также в центре мне нравится сама система преподавания. И мне очень нравится, что все люди в центре доброжелательны к нам, маленьким юным морякам. На свяце шмат ганаровых гасцей. Сярод іх Валерый Касатонаў, капітан першага ранга, марак-падводнік. Рамантыка далёкіх падарожжаў — тое, што калісьці паклікала на флот. І зараз свой вопыт ён перадае юнгам. Галоўнае — выхаваць з іх сапраўдных маракоў. Много надо качеств иметь. Конечно, надо быть сильным, мужественным, крепким, здоровым, не теряться в любой обстановке, найти выход из любой ситуации. И главное, чтобы любил море. Дарэчы, сярод выхаванцаў цэнтру ёсць юнакі, якія звязалі свой лёс з морам. І гэта асаблівая падстава для гонару. Магчыма, і нехта з гэтых хлопчыкаў і дзяўчынак увасобіць мару аб моры ў жыццё. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».